Частица мощей святого Николая прибыла в Могилев из Италии. В воскресенье 26 апреля в костеле святого Станислава состоится праздничное богослужение и представление верующим духовной реликвии и иконы чудотворца. Абраз святого Миколая – гэта сучасны ювелірны мастацкі твор. Аднак ён таксама нясе святасць таму, што атрымаў благаслаўленне папскага касцёла. А мошчы цудатворцы прывезены менавіта з Італіі, з горада Бары, з базілікі святого Миколая, дзе яны захоўваюцца з 11 стагоддзя. Цяпер рэліквія ў Магілёве. Абраз святого Миколая і яго рэліквіі будуць ва ўрачыстай працэсіі на пачатку святой імшы унесеныя ў нашу катэдральную святыню, змешчаныя ў адпаведна для іх падрыхтаванае месца. На завяршэнне святой імшы кожны прысутны атрымае асабістае благаслаўленне рэліквіямі, машчамі святога Миколая. Урачыстае прадстаўленне святой рэліквіі вернікам адбудзецца ў нядзелю, 26 красавіка ў 11 гадзін. Яна будзе знаходзіцца ў Магілёўскім касцёле на працягу года. Тацяна Сергейчык, Александр Тарасаў, Беларусь 4, Магілёў.